сходишь ты туды, скуль не приходить, але своих не заберешь сляду. О, год, таких, як ты, час редко родить. О, год, ты перший гэткі з міжгадоў. Прийшов не з згоды і свободы весті, і не узвялічыць правду між людьми. Життё мільйону ты прийшов затрэсці, шлях вымастить свой трупами, костьми. Аж прыйдзе інший год з рукою лёгкай, агледзены рабіць і новых дзён, дзе меч невидимого бога рока напиша бескрывавый свой закон.